привет! С вами Алена Васильева и YouTube-канал «Менавито онлайн». Сегодня у нас в гостях белорусский музыкант, который известен, скажем так, в музыкальных кругах андеграунда, мировых музыкальных кругах под сценическим псевдонимом, все-таки я это скажу, Войск, известная группа «Прагновит». И мы сегодня поговорим об этой музыке, нестандартной, на мой взгляд, безумно красивой. Для меня это Михась, это имя по жизни. Михась, скажи, пожалуйста, вначале о музыке, а потом мы поговорим и не только. О том, что происходит в Беларуси, за пределами. И вообще все свои мысли ты абсолютно легко можешь на этом канале вот прям выдавать. Дякую, Алена, за такі прадстаўнічы ўступ. Я, канешне, перад усім хацеў бы прывітаць усіх гледачоў твайго блога і цябе асабіста. І, нарэшце, вельмі прыемна бачыць такую выкшталцоную пані. Непасрэдна, амаль што на жывой сувязі. Для мяне гэта вельмі прыемна. Як вельмі прыемна бачыць твой блог і чуць з твоіх вуснаў крытычную ацэнку таго, што адбываецца навокал. Так, ну і крыху пра тое, што адбываецца навокал, мы пагутарым пазнее. Ну, зараз, канешне, спынімся крыху на тым, што сабе прадстаўляе мой гурт у вугалі падобнага кшталту музыка, так? Як уже Алёна заўважыла, мой самы вядомы праект называецца «Прагнавіт». Я яго заснаваў дзесьці напраканцы 96-го года яшчэ, і тады канчатковае ўвасабленне гэты праект набыў узімку 97-го году. Гэта жанр ритуал эмбіент. Я хачу заўважыць без такой залішняй пампезнасці, што, па сутнасці, мы былі першымі у Беларусі, які распачалі музыку ў падобным жанры пісаць. І ўвогуле былі аднымі з першых гуртоў у свеце, якія працуюць на стыку жанру дарк эмбіент, ритуал эмбіент, ритуальная этнічная музыка. Што сабой уяўляе гэты жанр? Это, звычайна, спалучэнне пэўных электронных гукаў, сінтоў, так бы мовіць, з жывой музыкай, якая граецца на старадаўніх традыцыйных этнічных інструментах, большасці з якіх ужо не выкарыстоўваецца ў паўсядзённым побыце на звычайных абрадавых святах. Але, тым не менш, гэтая музычная культура, матэрыяльна музычная культура добра захавалася, добра рэканструюцца энтузіястамі, і таму на сённяшні дзень можна сказаць, што Беларусь – гэта ўнікальная краіна, якая мае ў гэтым вымярэнні велічэзны, проста музычны, цэлы комплекс наратыву, цікавейшых інструментаў, якія сягаюць каранямі ў старадаўняе еўрапейскае мінулае. І яшчэ раз, гэты комплекс інструментаў падкрэслівае выбітнасці, непасрэдна ўнікальнае еўрапейскае паходжанне станаўлення нашай нацыі, музычнай культуры гэтай нацыі. Зразумела, што і музычная культура, матэрыяльная культура, культура ежы – гэта ўсё такія неад'емныя складнікі, якія сведчаць пра тое, што сабой уяўляе тая ці іншая нацыя, яе гістарычны і цывілізацыйны шлях, увогуле яе аблічча нацыянальнае. І таму на працягу гэтых гадоў мне вельмі хацелася, каб музыка гурта «Прагнавіт» дзесьці ішла менавіта ў карэляцыі з тымі самымі такімі прамардыяльнымі, самымі старажытнымі глыбіннымі момантамі, з тымі самымі, так бы мовіць, духовнымі слупамі, на якіх будаваўся светапогляд нацыі, на якіх будаваўся не толькі нацыі, бо нацыя – гэта хутчэй такой палітычны тэрмін, а хутчэй светапогляд этнасу, які зрабіўся адным з самых асноўных, цэнтральных на працягу беларускага этнагенезу, тое, што мы набылі ў рэшце-рэшт аблічча як нацыя беларусы. Бо зразумела, што гэта прадукт значна больш позняга часу, чым калі фармаваўся наш этнос. І вось непасрэдна музыка «Прагнавіт» тычыцца той самай традыцыйнай, духовнай, этнічнай культуры, якая тут існавала спрадвек яшчэ далёк да прыняцця хрысціянства, менавіта тых глыбінных яе аспектаў, духовнай спадчыны, якія мы намагаемся інтэрпрэтаваць з дапамогай сучасных музычных электронных інструментаў і спалучаючы гэта з унікальнай спадчынай музычных інструментаў Беларусі, ну і ўвогуле старадаўняй еўрапейскай спадчыны. Бо я не атаясамліваю нашу краіну ў адрыве ад
сусветнага культурнага кантэксту і традыцыйна этнічная культура вельмі істотны яго складнік. Таму ўсё, што мы робім у межах гэтага праекту, яно тычыцца перадусім у макро такім вымярэнні, гэта нашай агульнай еўрапейскай традыцыйнай спадчыны і ўжо непасрэдна больш у глыбокім, больш асабістым сэнсе, які мы прапускаем праз сябе як візіянеры, як інтэрпрэтатары, як музыкі, гэта тычыцца непасрэдна нашай тутэйшай традыцыйнай этнічнай культуры. Скажы, как ты пришёл к этому? Ну, вообще, с чего всё началось? Это было сразу это? Или ты почалося начинал, что? Я удокладню, почалося моё захопление подобное к шталту музыки. Я имею в виду, ты как музыкант. Это было сразу так, скажем, вот то, что ты сейчас делаешь. И вначале всё-таки была какая-то другая музыка. Почему? Ведь на самом деле, кроме музыки, ты делаешь, ну, большое дело, да, как белорус. Ну, хоть у моем представлении я раблю шараговую справу, якую повинен рабить кожный белорус. Так, коли про это пошло, я просто крыху не разумею питание. В уголе, як я чую себе как музыка, так, певно. Хочу сказать, что да, это было узначно поздние часы, так, коли я уже был, ну, таки, довольно, не скажу, что сталый, но, или там не меньше дорослый человек. Музычная эдукация у меня нема, только что у моей еще... Школьныя, ранішнія школьныя гады мяне намагаліся аддаць музычную школку, але там, калі я прайшоў, ну, праходзіў нават першы самы іспыт, выкладчык сказаў, што маёй маці, што калі я адбудуся музыкам, то толькі тым, які пры ўсім маіх стараннях і намаганнях, толькі тым, хто сядзіць ззаду ўсяго аркестру і дзінькае ціхенька ў такі трохвугольнічак. Ну, ёсць такая адмыслова, я не памятаю, як называецца гэты інструмент, но факт то, што музычную будучыню мне не прарочылі. Ну, але тым не менш тягу да таго, каб штосьці рабіць такое на стыке менавіта некай гістарычнай спадчыны, інтэрпрэтацыі гэтай гістарычнай спадчыны праз музычныя інструменты, мне гэта пачало хацецца рабіць, калі, ну, я ўжо сам пачаў яшчэ ў 90-е гады слухаць падобнага кшталту гурты. Тады, канешне, інтэрнэту не было. Такія рэчы прыходзілася знаходзіць, ну, літаральна 10 па гуказапісах. Тады вельмі цікавіўся электроннай музыкай. Больш мне, канешне, цікавіла нямецкая электронная школа. Гэта такія выбітныя гурты Крафтварк, рэлізы лейбла Кабарет Вальтэр. Ну, і ўвогуле, усе ведаюць, што Германія тут была заканадаўцам мод у андэрграўднай электроннай музыкі яшчэ з 70-х гадоў. Ну, гэта асабліва мне захапляла. Захапляўся тады такімі гуртамі. Ну, яны былі агульна вядомыя тады. Было не так цяжка знайсці, як Пінк Флойд, ранішнія матэрыялы, Дэпеш Мод. Ну, і можна там вельмі шмат чаго пералічваць. Ну, і потым дзесьці ўжо бліжэй да паловы 90-х я пазнаёміўся з металёвымі жанрамі, і мяне найбольш зацікавіў блэк метал сваёй структуры. Ён не быў падобны да тэхнічнага металу, як там дэс метал, трэш метал. Там не было некай такой акрэсленай структуры, а была пэўная атмасфера. І вот мяне зачапіла менавіта тое, што гітарамі, ударнымі інструментамі рабілася менавіта такая кшталту трансавая шаманская атмасфера. Тады яшчэ гаворкі не вялося пра тое, каб у гэтай музыцы выкарыстоўваць нейкія традыцыйныя этнічныя інструменты. Ну і шэраг гуртоў выкарыстоўваў і такія электронныя падкладкі, электронныя аранжыроўкі пад гэтую музыку. І мяне захапіла то, як гэта гучала. І потым я ўжо даведаўся пра існаванне жанра Dark Ambient, і ў мяне нарадзілася такая думка, чаму б не спалучыць з такім плотным атмасферным электронным гучаннем не жывыя гітары, а жывыя інструменты. І вось і так нарадзіўся першы альбом 97-м годзе «Шлях да дня даўлення стомлены маці». Канешне, не надта каціру яго сёння праз столькі часу, ну, бо з тэхнічнага пункту гледжання, канешне, там недахопу вельмі шмат, але улічваючы тое, ты час, калі гэта ўсё выходзіла, то, ну, можна зрабіць зніжку на тое, што ў выніку атрымалася. Гэта быў касэтны рэліз, які перавыданне не атрымліваў, нягледзячы на шматлікія запыты з боку аматараў маёй музыкі. Гэта ўсё засталося ў касэтным фармаце яшчэ з тых часоў. Мне выходзіла агулам толькі два касэтных рэліза, адзін быў перавыданы. Яшчэ пра непасрэдна выкарыстанне жывых інструментаў размовы не ішло,
Я просто записи полевые використовую інших музыков, и это все миксовал належным чином с электронной музыкой и непосредственно уже что-то заработать с уделом живых инструментов, с уделом профессийных музыков. Мне уже довелось после знакомства и шильной супрацы с гуртом «Оси мира», это довольно ведомый гурт, який зараз, я не веду докладно, ти спынил свое основание, ти поделился, зараз больше знайшов я своем своеобособлением музычное у гурте «Хварна», але частка гэтых музыкаў на чале с вядомым Андрусем Палаўчэнні, які зараз працуе у Санкт-Петербургу, ну, працуе як творчы чалавек, перадусім. І з яго дапамогай, з дапамогай іншых музыкаў, я пачаў запісваць непасрэдна электронную музыку з далучэннем жывых аўтэнтычных інструментаў нашай краіны. Слушай, а где в основном сейчас выступает группа и где базируется? Ну, зараз, заходячи з той ситуации, что у нас отворилось в свете, я маю на увазі пандемию, тую самую вядомую, зараз у нас покуль что мы не выступаем, так бы мовить. Але, это я понимаю, на последние годы, там, до пандемии, да, условно? Извини, что перебила. Ничего страшного. До пандемии, так, мы распочали в уголе активную концертную деятельность, 10 гады 3 тому назад, калі не помыляюся, калі я пачаў рабіць новы матэрыял, і я вырашыў, што мне ўжо не надта цікава рабіць усё аднаму, і я пачаў шукаць адзінадумцаў, якім таксама было цікава рабіць штосьці ў гэтым кірунку супольнае. І так склалася, што, ну, частка, большасць, канешне, нашых музыкаў увогуле на пастаяннай аснове з намі са мной супрацоўнічае, у гурту працуе акрамя мяне яшчэ 5 чалавек. Ну, усе, пераважна усе Беларусі, ёсць адзін чалавек з Украіны. І таксама па маім запрашэнні ўдзельнічалі людзі з Германіі, з Італіі. Ну, такі рэліз атрымаўся. Зараз, канешне, ён яшчэ не набыў такі матэрыяльны выгляд у выглядзе дыска. Мы зараз запіс скончылі і шукаем выдаўца для ўсе гэтай справы. Бо ты лейбл, на якім выдаваліся раней, ён спыніў сваё існаванне. І зараз мы так у актыўным пошуку, так бы мовіць, такой папулярнае сярод кабетаў слоўка. Але толькі у актыўным пошуку выдаўца нашага альбому. І разам з гэтымі музыкамі... Давай паішым в Украіне. Ну, тут пакуль ты маеш на увазі пашукаць выдаўцоў? Гэта мы ўжо па-за кадрам тады паразмаўляем пра гэта, не будзем ўжо нашых гледачоў ускладняць успрыняцце рознымі такімі матэрыяльнымі дробязямі, якія будуць цікавы толькі асабіста нам, пэўна, так. Ну і вось я сам з цягам часу засвою такі таксама знакавы цікавы інструмент для беларусаў, як смык. Ён нагадвае так, ну, калі магчыма, я магу паказаць яго зараз. Я просто не падрыхтаваў яго. Так, тады адну хвілінку. Я выбачаюся. Сейчас ждём. Сейчас Михась придёт. Музыка замечательная. Мы поставим в конце. Обязательно посмотрите. И он выглядает прикладно вот так. Там, коли что ж, можно будет эту метусню чикнуть, так? Не надо. Я сказала кое-что, пока ты ходишь. Не самое плохое. Ну, усе зауважылі, так? Добра бачна гэты інструмент. Так, відно. Ён падобны, зроблены так па аналагу смыкаў, якія захаваліся на гравюрах Францішка Скарыны. І па тых аналагах, якія былі знойдзены, па рэштках тых, якія былі знойдзены на Наўгародчыне, ну, вядома, што вельмі шмат крывічоў працавала ў Наўгародчыне і вельмі шмат матэрыяльных здабыткаў, матэрыяльнай культуры, у тым ліку і рэшткаў такой музычнай спадчыны, дазваляюць меркаваць пра тое, што падобнага кшталту форма смыка яна ўласціва была і нашай традыцыйнай этнічнай культуры, але, канешне, з цягам часу гэта ўжо было, ну, на стыкі, пэўна, 17-18 стагоддзя, мабыць, пачатку 19-га, гэты інструмент паступова саступіў месца скрыпкі. Так. Thank you.
Вось прикладно так ён гучыць. Так, я зараз я вот кладу аккуратненько ў бок, і мы працягнем размову. Пока ты отходил, я сказала нашим зрителям, что мы в конце ролика, ну, нашей беседы поставим обязательно твою музыку. Ну, поэтому, чтобы они как бы дожили до конца, посмотрели. Ну, так, у нас интересный разговор, поэтому я уверена, что все доживут до конца. Угу. Как насчет обсудить, поделиться своим взглядом на то, что произошло в Беларуси? Ну, конечно, як грамадзянін як і гэтай краіны, як беларус, я не магу ставацца ў баку таго, што адбываецца навокал. Ну, мы нават і з пазіцыі гурта, мы вельмі з вялікім асуджэннем падышлі да таго, што адбываецца апошні год у краіне, менавіта гэты гвалт, які пачаўся чыніцца, толькі заходзячы з таго, што хтосьці мае іншае меркаванне, мае іншы погляд на будучыню краіны. І калі за гэта людзей пачалі катаваць, а кагосьці забіваць. Гэта ўсё, канешне, но не проста неправільна. Гэта не ўкладваецца цалкам у свядомасць, у спрыняцце любога нармальнага, адэкватнага, жывога чалавека, не гледзячы ад палітычных перакананняў, не гледзячы ўвогуле светапогляду ці нейкіх там рэлігійных перакананняў тым больш, ну, з майго пункту гледжання. Таму зразумела, што любы неабыякавы грамадзянін нават і абыякавы ў баку заставацца не можа, таму што складваецца ўсё так, што перадусім прыйдуць за неабыякавымі, а потым прыйдуць за абыякавымі. Ну, будзе як у тым анекдоце. Папа, а в какой канцлагері нас везут? Не знаю, сынок, я палітікай не інтересуюсь. Ну, вось прыкладна тое, што адбываецца і тут. Смотри, так же уже і происходит. Уже неабыякавых почти всех закатали. Особо необыяковых, национально ориентированных закатывают, мне кажется, с особой жестокостью, я имею в виду по срокам и так далее, потому что понимают реальную угрозу. Вот, я, как тебе кажется по перспективам, вот вообще, что будет дальше? Может что-то иметь дальше? Где были ошибки? Как все начиналось? Вот как ты относился к процессам там весной и летом, условно? Ну, я так крыху здалёк пачну, як мне падаецца, перад тым, каб прагназаваць будучыню, трэба вельмі істотна прааналізаваць мінулае, і не толькі недалёкае мінулае, а мінулае ўвогуле, каб зразумець, чаму мы апынуліся ў такім стане, як нацыя, чаму мы апынуліся ў такім стане, як краіна. І іншае, зусім іншае, чаму такі істотны паняток, які ў нармальнай здаровай краіне карэлюе адзін з другім, нацыя, дзяржава, краіна, родная земля, я маю на ўвазі краіна. А тут у нас ідзе такое нават варожае размежаванне, і як гэта цынічна не гучыць, у год, які афіцыйна абвешчаны, як там, годам народнага адзінства, ці як там? Так, годам народнага адзінства. Ну, гэта просто вяршыня цынізму. Як мне падаецца, бо знаеш, што ўсё гэта савковыя лозунгі. Так, пра гэта ўсё кажуць менавіта тыя, хто працуе на раз'яднанні. А калі казаць пра аб'яднанне, трэба проста зразумець, як я кажу, чаму пачаў размову з мінулага і чаму менавіта, мабыць, у гэтым кантэксце будзе правільным то, як мы зрабілі размову, згадалі перад усім музыку, узгадалі, наколькі важна увогуле гістарычная спадчына, усе тыя цывілізацыйныя моманты, якія адбіваюцца на станаўленні свядомасці нацыі, наколькі яны важны для таго, каб зразумець наш сённяшні стан і зразумець тое, ну, куды мы рушым у будучыню. Ну, канешне, я ўж не буду казаць, калі размаўляць пра сённяшні час, я не буду паўтараць за шматлікімі людзьмі, якія адэкватна ацэньваюць стан справаў, пра тое, што палітычнае поле, грамадска-палітычнае поле ў нас на пратягу двух апошніх 10-годзяў было спляжана ўшэнт, знішана ўшэнт увогуле. І практычна, чаму так адбылося, чаму безвынікова адбылося выхад велічэзнага наўтоўпу незадаволеных, абманутых, пакрыўджаных людзей,
людей, якія рабілі свой выбор, якія мелі свой перакананні, і якія гэтыя самыя перакананні ім наўпрост адказалі катаваннямі амонаўскім дружком, так? Бо па-іншаму складана было сабе ўявіць, калі ўсё магло бы скласца па-іншаму, гэта ўявіць складана, бо не было тады канкрэтнай мэты ў гэтых агульных выступах. Не было конкретных людей, которые могли бы задать ты самый импет, ты самый импульс и стратегию этих самых выходов людей на площади областных городов, конечно, тут передусім величезная роль належала Минску, это безумовно, это завжди Минске, ну, у нас был центром протестных альтернативных настроев, але не только справа у тим, что на політичному полі не існувало на той момент певних лідерів, здольних очоліть гэтый протест. Справа не тільки у гэтым. Справа у тим, що величезная шмат, величезная частка людей, які зараз визначилися со своїми настроями, визначилися со своєю політичною орієнтацією, ну, навпрост не усвядоміла до конца, што значыць быць не проста грамадзянінам сваёй краіны, а што ўвогуле быць, як гэта так пафасна не гучала б, беларусам. Так. Што ўвогуле значыць нашы нацыянальныя каштоўнасці, гэта не проста слоўка, а пра што гэтае самае фармаванне гэтых каштоўнасцяў прайшлі, пра што фармаваўся код нацыі і што з'яўлялася перашкодамі для таго, каб зразумець, ну проста што трэба для таго, такія простыя рэчы, каб быць у рэшце рэшт гаспадаром на сваёй зямлі. Бо самыя дзве галоўныя матывацыі, я лічу, якія рухаюць чалавекам, які пачынае публічна дэклараваць сваю грамадскую думку, сваю грамадскую пазіцыю, гэта перадусім жаданне жыць лепш. І каб навокал існавала яго жаданне жыць лепш, існавала законнае права на справядлівасць. Вось такія дзве падаецца істотныя рэчы, яны і з'яўляюцца вызначальнымі ў пратэстных настроях перадусім. А ўсё астатняе, ну, другасныя моманты, гэта рэлігійныя пытанні, гэта сацыяльная напружанасць. Перадусім гэта простае чалавечае жаданне жыць лепш. І каб твое жаданне жыць лепш падмацоўвалася законным правам. Законным ладам, які гарантуе дзяржава. Мы у нашем выпадку не бачым ни першага, ни другого. И чаму так сталося, я знову крыху, мабыць, вітіевато размаўляю, ну, але зрабіць, конечно, зніжку, я перадусім музыка, я не палітычны аналітык, я не навукоўца. Збольшага так я кажу эмоцыйна, і таму, мабыць, мои высновы камусьці покажуцца наіўнымі, камусьці недакладнымі, але гэта мы... Про гэта лепш паговорым пасля, так бы мовіць. Я просто дзялюся сваімі ўражаннямі, як я ўспрымаю тое, што адбываецца. І мне падаецца яшчэ адзін істотны момант, які адыграў адмоўную ролю ў тым, што занядбаўся пратэсны рух. Ён нікуды не сашоў. У людзей захаваліся вельмі моцныя пратэсныя настроі. То, што пратэсты задушылі, гэта не значыць тое, што... незадаволенасць людзей, азлобленасць людзей, яна яшчэ больш узрасла. І, але, як я вяртаюся да таго, чаго пачаў, вельмі істотны той момант, што шмат людзей не зразумела ўвогуле ну, тымі прынцыпы, звычайныя прынцыпы, на якіх грунтуецца грамадзянская пазіцыя чалавека, які жадае жыць лепш у сваёй краіне і жадае, каб гэтае жаданне, прабачце за тавталогію, жыць лепш, падмацоўвалася законным правам. Гэта трэба разумець проста яшчэ адну, бо такую рэч, якая ляжыць на паверхні. Гэта вельмі-вельмі шкодны ўплыў той самай імперскай расійскай парадыгмы, якая спляжала беларускую свядомасць, якая просто скажоным чынам адбіваецца сёння на ўспрыняцці вельмі шмат каго з тутэйшага асяродку на ўспрыняцці тых самых падзей, які адбываюцца навокал. Гэта адзін такі момант. І не толькі імперскае мінулае, да якога мы былі датычны ў складзе далучаных земляў, яшчэ і савецкі перыяд.
На жаль, вельми шмат у нас культывуецца памяць пра савецкае мінулае, не просто сярод прапагандыстаў, а сярод звычайных людзей, якія просто не разумеюць тых самых рэчаў, што ёсць паняткі, якія трэба розніць. Напрыклад, як у Украіне знішчаюць помнікі Леніну, а тут некаторыя кажуць, ну, з аднаго пункту гледжання людзі нацыянальна сарыентаваныя, людзі нацыянальна апантаныя, яны кажуць, што гэта так ці інакш гэта наша гісторыя, не трэба руйнаваць нашу гісторыю, а не разумеючы пра гэтым, што насамрэч гэта гісторыя, мабыць, не быць складніком той, якой трэба бараніць, бо гэта перадусім наша ганьба, а не гісторыя. Так. Таму, што гэта звычайна, гэта ідзе насуперак таму цывілізацыйнаму коду, які мацоўваўся ў беларусаў як у нацыі еўрапейскай. Бо я тут зноў не ўспрымаю ніколі тую самую парадыгму, якую нам намагаюцца навязаць, і нават у гэтай рэчышчы гэтай парадыгмы дзейнічаюць шматлікія дзеячы апазіцыйнага лагеру, што нібыта мы знаходзімся паміж на стыку двух цывілізацыйных вектараў. Гэта там усход, захад. Мне падаецца, говорят о неком нейтралітэце, мы должны с теми, с другими. Я тоже не верю в это. И вось так. Ну, гэта зноўку маніпуляцыя, як мне падаецца. Угу. Бо першапачаткова тут ніякай размовы не ішло пра такое стратэгічнае суладзе з тым ці іншым бокам. Я маю на увазі захад ці ўсход. Гэтага не было. Калі мы проста прааналізуем нават у школьных падручніках, тыя, ну, не ў сучасных, зразумела, ну, нават у 90 у падручніках за 90-е гады, то там будзе бачна, што вельмі шмат такіх, ну, гістарычных момантаў, гістарычных рэалій, якія тады адбываліся, сведчыць зусім не пра тое, што тут свядомасць беларусаў кідалася ад аднаго вектара да іншага. Я не буду тут конкретно проводить больше конкретики, каб не распаливать такую межконфессийную варажнечу. Але, конечно, распаливание межконфессийной варажнечи, это належить, про что свечит вся история, належить зусім не помярковным, лагодным белорусам. Я у двух костях это понятки беру, бо больше, конечно, тутэйшых людей, якія уже до гэтага часу набылі свой так ментальны код, збольшага як сялянская нацыя беларусаў сфармавалася, і таму беларусы лагодна ды сапраўды нейтральна ставіліся да розных рэлігій, да розных спробаў навязаць штосьці такое ім штучнае, але гэтыя спробы рабіліся ўвесь час і з боку менавіта ўсходу. І да чаго гэта прывяло, ну, мы можам бачыць гэта зараз сёння. Да. Я, знаешь, ты же смотришь меня, я знаю, поэтому знаешь по позицию мою. Я как бы предсказывала, мне казалось очевидным, да, то, что произойдет, учитывая в моем представлении русскомирность тех лидеров, да, которые вели. Я к чему? Но тем не менее в августе после 9-го, когда народ вышел, у меня появилась какая-то надежда. Вот был момент, да, такой, ну. То есть есть какая-то, вот она была там буквально несколько дней, и мне вдруг показалось, что, возможно, это превратится, да, протесты смогут превратиться в национально-освободительное движение. Ну, по мне, так только национально-освободительное движение может спасти белорусов и одновременно против Лукашенко и против русского мира. Я сейчас понимаю эти дни своей наивности, я к чему? Что когда ты живешь в определенной среде, вот я даже в Минске существовала в среде людей нерусскомирных, понимаешь? И мне казалось, что я даже не предполагала, как сильно Россия и Совок зашли в головы большой части белорусов. И для меня это, даже то, что я вижу сейчас, 9 месяцев, казалось бы, должны уж были возбудить какие-то старые инстинкты, дать возможность анализа. Но мы не наблюдаем пока это в основной массе.
не наблюдаем. Когда мы видим, извини, фотографию Макара, не фотографию, а его выступление на Ютубе с георгиевской ленточкой, а под этим идут комментарии «Живее Беларусь!», то есть такой когнитивный диссонанс, понимаешь, в голове. То есть так, разумею, причем для большинства тут самое что-то драматичное, что для большинства, то есть что ты, кто, да. кто это комментует, тут диссонансу нема. Вось абсолютно, что понимаешь, что здесь произошло нивелирование символов. То есть БЧБ взят, но не, что он означает? Он не лежит вот здесь. Вот это просто как альтернативный какой-то вот условно флаг протеста, да, без глубокого осознания корней. С одной стороны, печально, с другой стороны, как ты думаешь, вот это все, что происходит сейчас при всех сложностях событий, даст толчок рождения нации? Нации как нации, нации как белорусов, не как сообщество, которое выходит с лозунгом «надоел», да? Пофиг, куда идти, но надоел. А нации, которая вот как в Украине, да, которая делает выбор. Россия век ров, мы украинцы, мы тут. Вот когда такое произойдет? Вот чувствуешь ли ты, что тут, вот такое так, происходит? Так. Может, у меня замылен взгляд просто, я так очень печально смотрю на события. Конечно, щиро кажучи, тут уже давно треба было давать нации штуршок, урешті-решт, набыть свой цивилизационный выгляд и заявить про себе, менавіта як про нацию. Мы с гэтым спазнились амаль что на целое стагодие, у параўнання с нашими близкими соседями. Ну, не только про украинцев размова, тут и про Литву, да, Латвию, да, Польшу. Так. Гэта один такі момент істотны. По-другое, перед тым, як усвядоміць себе врэшті-рэшт нации, мы повинны позбавиться, ну, не мы с тобой на увазе, а увогуле, я маю на увазе усіх наших суайчынников, усіх наших сукравічаў. Треба позбавиться гістарычных химер, якія тягнуть свядомасць назад, якія тармазяць гэты самы працэс канчатковага нацыяфармавання, які ўрэшті-рэшт павінен быў адбыцца, таму што гісторыя не адпускае шмат часу на гэтыя працэсы. Гэта не проста барацьба за мову, не проста барацьба за тое, каб у нас была наша там культура, наш бел-чырвона-белы сцяг, каб мы хадзілі на свята ў вышыванках, гэта зусім не. Гэта тыя самыя важныя істотныя складнікі, на якіх грунтуецца панятак грамадзяніна, гаспадара сваёй зямлі, гаспадара сваёй краіны. Гэта тыя самыя фундамент, тыя самыя аснова таго, на якім будуецца культурны код нацыі, і разам з тым умацоўваецца права нацыі рабіць свой дабрабыт, рабіць дабрабыт і суладзе ў сваім краі. Бо без гэтага ўсяго мы звычайна будзем проста, ну, такім насельніцтвам. Не народам краіны, а насельніцтвам, якое прытрымліваецца звычайнай той самай пазіцыі «мая хата з краю», і лепш б адмаўчацца, сядзецца хіба не кране. Так ці інакш, не кране, мабыць, у нейкім фізічным сэнсе, не кране, але так ці інакш, кране твою лядоўню, кране запасы ежы ў хаце, кране твой заробак, што ўже, па сутнасці, адбываецца. Таму, калі свядомасцю гэты працэсы не ўспрымліваць зараз, трэба было ўспрымаць яшчэ раней, яшчэ калі пачаў рушыцца Савецкі Саюз, гэта патрэбна было ўспрымліваць, патрэбна было рабіць з гэтага належныя вынікі і прыходзіць да належных высноваў, то тады занадта позні час да гэтых высноваў праведзіць цябе ўласны стан з тваімі заробкамі, з тваім сацыяльным станам, увогуле з тым наяўным дабрабытам, які праз гэтую сітуацыю будзе няўхільна памяншацца. Гэтыя самыя працэсы не я прыдумаў, ну, гэта проста аб'ектыўныя рэаліі, у якіх існуе ўвогуле эканамічныя мадэлі ўсіх краінаў свету, акрамя, мабыць, некіх такіх адсталых афрыканскіх дэспатый, дзе зусім законы свае іншыя дзейнічаюць. І таму мы не з'яўляемся выключэннем з гэтага шэрагу, і так ці інакш, не ўсведамляючы гэтыя рэчы, не ўсведамляючы асноўныя складнікі, на якіх павінен грунтавацца светапогляд цябе грамадзяніна, як гаспадара сваёй зямлі, як паўнавартаснага ўдзельніка не проста грамадска-палітычных працэсаў, а ўвогуле
дачынення да спрачынёнасці ўсяго, што робіцца ў нашым краі. Без разумення гэтага мы тыя людзі проста змушаны будуць гэта зразумець проста з патаншэннем свайго ўласнага гаманца. Да. Значит, знаешь, как сказал один мой собеседник, если белорусы не захотят узнать это сами, то поможет Путин. Вот до этого бы не хотелось дойти. Да, раньше так было, было тут знову было иронично назирать, коли ну так так званая новая позиция была спроба звернуться до Путина, как Путин нарешті навел тут так парадок Украине. Мне одразу подалась такая аналогия. Это то же самое прикладно, коли б куры, коли заважили у курятнику по ночах с губы своих сородичей, яких нехто утаскивая у невядомым керунку, и они почали писать коллективный лист. Ліст да лісы, каб ліса прыйшла ў курятнік і дапамагла вырашыць праблемы са знікненнем кур. Гэта прыкладна тое ж самае. Абсалютна согласна, абсалютна. Знаеш, вот я просто обратила внимание, что Лукашенко здесь, конечно, постарался. Вот эти, ну, до Лукашенко, понятно, период, и эти 26 лет, когда, поскольку от Беларуси ничего не зависело, то очень малый был интерес к политическим событиям вокруг. И вот этот малый интерес к политическим событиям вокруг, ну, когда Майдан до сих пор воспринимается частью населения как то, что несколько человек там или сколько-то там вышли пострелять, да, условно, на площадь. Вот это отсутствие интереса, оно, соответственно, породило веру, что я имею в виду, породило веру в некую незнание некоторых процессов. Вот эта вера в то, что власть может уйти цветочками, шариками и так далее, что у нас вот особый путь. Ты помнишь, навязывалась вот эта некая, а вот мы, белорусы, пойдем своим путем. Ну, есть ведь исторические примеры и есть исторические закономерности. А это я уже от себя обращаюсь к белорусам, в силу того, что ты сказал, что мы знаем одних, у кого особый путь. Вот они с востока находятся, у них всегда особый путь. А есть некие исторические... И до чего ведет это самый шлях, это уже видовочный. Международная изоляция и резкое погоршение умов життя. Ну, звычайно. Какие бы мы исключительные не были, мы точно так же вписываемся в законы определенные, человеческие. Люди, по сути, все одинаковые в том смысле, что диктатуры сами не уходят. Ни цветами, ни уговорами, ни еще чем-то так не бывает. Не было и не будет. И вот это навязывание нарративов, что мы сейчас Лукашенко расскажем, дадим ему домик, выйдем, поговорим, подарим, и они вдруг прозреют, все простят и уйдут, это было достаточно смехотворно. Смехотворно это и сейчас, хотя уже не смехотворно, а болезненно и печально. Но это я уже так свое сделала отступление. Так, конечно, погоджаюсь, Алена, с тобой, бо я сам наведомо бачу людей, думаю... так, якія казали, пробачу. Да, и многие говорят, я просто думаю, что это следствие вот этой, знаешь, общего неинтереса нации за последние годы к процессам, которые происходили вокруг. Отсюда и такое легковерие в собственные какие-то вот такие легкие процессы. Посмотри, если бы люди помнили, думали о том, что происходило даже в Беларуси в 2010 году, там, в 90-е, в 17-м, прочее. То есть Лукашенко же ничего не делал то, что он не делал раньше. Это было прогнозируемо. Прогнозируемо. Так, это все на видовок лежало для всех, ну просто кто пару раз на тыдень заходил у интернет почитать альтернативную прессу. Так конечно, вот. Конечно. Это не было сховано за некими фолиантами у неких архивах. Это все факты были на видовок, на в основе яких можно было бы заработать, ну, певные высновы, зрозуметь, до чего мы прийдем, так? Мне самому было крыху дикунски выглядать, ну, слухать там выснова тих людей, якія кажуть, что мы входим мирно с кветочками, аби не было, як в Украине, Майдану. Ну, я кажу, а что Майдан? Майдан для мене, гэта перадусім, гэта показчик, ну, некай такого, гэта здоров'я, морального здоров'я нації, показчик Майдан. Як з'ява. Бо калі починається в Україні беззаконня, коли починаются те процессы, когда кто-то наплевал на те самые законы, находишься на вершине улады, начиная ну, открытую финансовые потоки заворачивать на свою кишень, зрозумело, что люди
як паводле канстытуцыі любой еўрапейскай краіны, якія з'яўляюцца галоўнымі носьбітамі права і закону ў гэтай краіне, яны маюць права гучна заявіць пра скрадзеныя свае правы, а пра то, што яны не задаволены такім станам рэчаў. Гэта цалкам законны, цалкам абгрунтаваны працэс, так, і казаць, што пра гэта, што там, гэта майдан, гэта нейкая злачына, гэта антыканстытуцыйны пераварот у краіне. Які там быў антыканстытуцыйны пераварот, калі ўвесь час у Украіне, наколькі я ведаю, працягвала працаваць і Верховная Рада, не было захоплена ніводнага адміністрацыйнага будынку. Ну, па сутнасці, усе адміністрацыйныя працэсы, яны як выконваліся, так і выконваліся. Толькі што, калі ўцёк ці вывезлі адмыслова Януковіча, гэта ўжо я тут дакладна не скажу, ну, тады, канешне, трэба было абіраць іншага кіраўніка. Ну, але перадусім-то не было ніякага перавароту ў краіне. Майдан не прывёў да перавароту. Да, антыканстытуцыйнага перавароту. Это как раз и показатель глубокого проникновения в мозг белоруса российских нарративов. Вот это вот, к сожалению, есть большой показатель. Понимаешь? Ведь это же российские нарративы по поводу Майдана. Конечно, конечно. А как мы находимся в Рэчышке, именно так, это информационный парадигм российской, тому это и трансформуется на те самые парастки национальной свядомости, которые начали тут квітнець у нас апошні год литерально. И тому именно такая картина с когнитивным диссонансом отбывается, про яку мы на початку нашей размовы узгадывали. Ад гэтых хімер, я кажу, трэба пазбаўляцца, каб у рэшце рэшт усвядоміць сябе проста гаспадаром на сваёй зямлі, які жадае дабрабыту сябе, сваёй сям'і і ўвогуле сваёй краіне. Бо па-інакшаму, каб проста немагчыма. І ўвогуле, так, ну ўвогуле, калі ўжо тут праводзіць гістарычныя паралелі, тут зноўку нават на пратэсныя настроі, калі ідзе калька тут з пратэсных настрою Расіі, гісторыя з Навальным і іншае. Гэта зноў неяк дзікунскі выглядае, калі ну, людзі проста не разумеючы ну, тых рэалій, які існуюць там, пачынаюць проста капірваць тыя самыя рэалі, тыя самыя наратывы, як ты кажаш, на сваю глебу, і проста гэтую бязлуздзіцу прыносіць у масы. І гэта, канешне, прыкра чуць і прыкра бачыць тое, што мы замест таго, каб грунтаваць сваю свядомасць, грунтаваць свой настрой на выснове нашых гістарычных наратываў, на выснове нашых урокаў, якія мы павінны атрымліваць з нашай гісторыі, з варункаў нашай гісторыі. Тут вельмі шмат чаго можна павучыцца, таго, што ў нас адбывалася раней, і таго, што адбывалася не так зусім даўно. Але замест гэтага мы лепш пачынаем проста безглузда капіраваць у гэтай самы досвід прыклад усходняга суседа. Я ўжо не буду казаць пра такія вядомыя ляпы ад Навальнага, Крым гэта не бутарброд і іншае. Гэта ўжо адно трэба чуць, калі чуеш гэта, трэба ўжо адно засцярозіцца над тым, што па сутнасці прыход Навальнага да Расіі нічога не ў Расіі да ўлады нічога не памяняе у сэнсе імперскіх памкненняў Расіі, каб гаспадарыць гэтай часткай свету. І чым гэтае памкненне да якога выніку прыводзіць, мы гэта ўсё бачым. Тыя краіны, якія, ну, умоўна кажучы, краіны зоны варшаўскай дамовы, якія выходзілі з-пад уплыву Расіі, краіны, якія напаў жабрацкае існаванне, краіны, якія, ну, па сутнасці, у якіх было, ну, напаў жабрацкае існаванне ў параўнанні з краінамі заходняй Еўропы, краіны тыя, якія выходзілі са складу з уплыву ўдзелу Савецкага Саюза і імперскай Расіі, а імперская Расія і Савецкі Саюз гэта па сутнасці, ну, дзве ягады аднаго поля ягады. Тыя краіны пачыналі жыць лепш. Не адразу, канешне, як памятаеце, нас пужалі ў 90-е, што калі вы што хаціце, як там у Літве ці Латвіі, дзе плата за кватэру каштуе больш там за 100 даляраў, гэта сама чакае вас, ну, але параўнаць стан рэчаў сёння. Они сейчас так говорят, Міхась, они сейчас так говорят. Так, параўнаць просто стан рэчаў тут і там, гэта канешне, будзе гэтае параўнанне зусім не на карысць нашых краінаў, зусім не на карысць. І тут, мне здаецца, ўжо так пра гэта не кажуць відавочна. Зараз больш такая модная гаворка пра тое, што
адтуль з'язджають люди, там нема кому працювати. Ну, знову така інформаційна байка. Так. Уїжджають в Западну Європу. Угу, одні пенсіонери залишаються, а ви приїжджаєте туди збирати там клубніку, де мити прибиральні. Я не веду, откуль такая выразная фиксация на клубнике с пробиральнями у пропагандистов, але просто, ну, так казать, просто не ведать про то, что так живе, по сутности, весь цивилизованный свет. Это звычайная працовная миграция, когда люди десяти зарабили гроши, потом приезжают до дому, это гроши на что-то тратить, и тем самым отсовывают свою же экономику. Ну, так живе весь свет. Это звычайно пропагандистский миф. Які просто крыху змянюю вектор з протягу, ну, з часу 90-х, але сутнасць засталася раніше. Вось чаму менавіта, як мені падаецца, Расія тісне актыўна на Беларусь, Украіну, не столькі з сваіх імперскіх памкненняў, не столькі з таго, як камусьці вельмі вядомаму чалавеку пабыць збірацелем земель, а хутчэй за тое, каб яшчэ не даць адзіны прыклад, тым же шараговым россиянам зразуметь тое, что краины, якія выходзяць з-пад удзелу, якія, ну, сыходзяць з-пад российского вектору, те краины пачынаюць жыць лепш. Гэта сцвярджае, ну, усе гістарычныя прыклады, што мы маем на сённяшні дзень. І вось менавіта сыходзячы яшчэ з гэтага, таксама в Украіне зараз ведзецца тая самая кровавая гібридная вайна. Вельмі ганебная вайна і вельмі подлая ў дачыненні да тых людзей, якіх цынічна называюць браціямі. Угу. Которые не хотят быць браціямі, а они продолжают их называть браціямі. Понимаешь, тем более меньшими браціямі. Я просто хочу сказать, не только кровавая вайна расійская, но, естественно, і ментальная вайна. І опять же, все это происходит в Беларусі. Ну, это та информационная война, от которой мы пока не уйдем. Все, что мы можем, это делать то, что мы делаем, считаем честным и правильным. Мы со своей стороны, а ты делаешь это со своей стороны. Так, цалкам пагаджаюся, так я ще дадам ад сябе, так я ще адзін істотны момант. Тут, па сутнасці, калі мы кажам пра гэтую вайну, пра гэтае супрацьстаянне, гэта, ну, па вялікаму рахунку, гэта не супрацьстаянне паміж Расіяй, паміж Украінай, паміж Расіяй і Беларусю. Гэта не супрацьстаянне паміж краінамі, гэта супрацьстаянне нашмат шырэйшае, гэта супрацьстаянне цывілізацыі, які я лічу. З іншага боку, еўрапейскай цывілізацыі, з сваімі каштоўнасцямі, напрыклад, нашай краіны з каштоўнасцямі, якое яна сама зрабіла выглядзе адной з першых у Еўропе канстытуцыі, я маю на увазе статут Вялікага княства літоўскага, які, мне падаецца, ну, дастаткова толькі аднаго гэтага дакументу, каб казаць без усялякіх там гаворак на тое, пра тое, што Беларусь сапраўды з'яўляецца паўнавартаснай еўрапейскай краінай з еўрапейскім годным мінулым, пра якое сведчыць таксама гісторыя, не толькі славутая гісторыя нашых продкаў, не толькі наша славутая гісторыя, а менавіта гісторыя станаўлення права і законнасці на нашай зямлі. І гэта супрацьстаянне цывілізацыі на прыкладзе Украіны і Расіі павінна быць блізкім і кожнаму беларусу, і кожны беларус мусіць быць неабыякавым да гэтага ставіцца, бо так ці інакш гэтыя цывілізацыйныя працэсы у гэтай часы былога Савецкага Саюза яны закранулі Беларусь. І застацца ў баку тут не атрымаецца. Трэба просто, я не заклікаю выходзіць кагосьці зараз на плошчу, выходзіць, узначаліць узброены супраціў. Перадусім трэба зрабіць рэвалюцыю сваёй свядомасці. Зноўку, як бы гэта патасна не прагучала, і пісьмова расставіць акцэнты. Што маё, а што не маё. Што штучнае, а што сапраўднае, гістарычнае, што з'яўляецца менавіта чыннікам твоей спрычынённасці да нашай гістарычнай традыцыі, да нашага нацыянальнага коду. І калі мы гэта, як я кажу зараз, не ўсвядомім, а трэба было яшчэ раней ўсвядоміць, то пра казаць пра будучыню ў радужных некіх танах, перспектывах, гэта, канешне, было б залішне станоўча і вельмі-вельмі наіўна. Бо кіруючыся прыкладам калі не Лукашэнка, абы хто, толькі не Лукашэнка,
завтра може прийти до влади ще горше за Лукашенку, чоловіку во всіх сенсах этого слова. І ти саме чоловік може кончатково нашу країну повернути на російські рельси і зробити просто те, про що казав Жириновський, ну, маю на увазі його той самий знакомітий вислов'я, нам потрібно Білорусі в якості шести губерній у складі Росії. Це може кончатково відбитися вже завтра. Як би невірогодно це не гучало, бо хто мог подумати навіть у 2012-2013 році, що в Україні почнеться війна? Ну, хіба тільки один, але вона почалася. І навіть зараз знаходяться ті люди, які цинічно стверджають з російського боку і з білоруського боку, що насамперед ніякої війни немає, там іде громадянська війна. Ну, там це просто зброя да і техніка, якою ополченці, у дужках ополченці, нібито добрали у української армії. Ну, і знаходяться люди, які усьому цьому вірять. На жаль, дагэтуль, альбо... Або просто свідомо не хочуть просто успримати правду. А правда – це така універсальна категорія, коли ти її не успримаєш, ну просто тим самим просто перекреслюєш усе те, що мог би зробити корисне для своєї країни. Ну, я знову не так патосно маю на увазі, а просто щось ти мог зробити варте. Без правди чоловік ні на що не здолен. І хочу наприкінці сказати так, що без усвідомлення історичної правди, без сприйняття її менавіта з пункту глядження нейтрального, неважно, що відбулося у нашій історії дренного, що становчого, без належних виніків з гэтага. Неважно, про яку історію ми кажемо, про історію, яка натхняє мене як музику, історія часов да прийняття християнства, історія героїчного середньовіччя, альбо коли ми кажемо про трагічні події 20-го стагоддя, альбо про події зусім недалого драматичного минулого, яке відбувається вже на протягу амаль штогода, так? Без гэтай самой правды у нас не будзе будучыні. І любое меркаванне, любая пазіцыя павінна менавіта высноўвацца на праўдзе, якую мы павінны вынесці з тых урокаў, якія атрымліваем з нашай гісторыі. Мне очень приятно было говорить с тобой. Я подсознательно понимала, что мы единомышленники, но даже не предполагала, насколько. Вельми правильно это и чуть. Я рада буду видеть тебя у нас всегда. Пожалуйста. Дякую, великий Алена, за цікавість до моєї творчості. Дякую, конечно, за приємну вельми розмову, вельми грунтовну розмову. Шмат чого, конечно, засталось у нас поза кадром. Я сподіваюся, що будемо отримати гэтай речі обмеркувати. Бо ті теми, які ми кранали в нашій розмові, про їх можна вельми довго розмовляти, не одну годину, а вельми на шмат болей. І гэтай теми вельми актуальні і важні. Їх треба уздымати, і великий дякую тобі і твоєму блогу, що уздымає гэтыя тэмы, не застаецца ў баку ад менавіта вострых пытанняў, ад менавіта вострых праблемаў, на якіх треба засяроджваць увагу, і дякую вялікае нашым гледачам, і я жадаю шчыра трымацца сваіх прынцыпаў і перакананняў, жадаю ўсім нам волі і дабрабыту, і развіццю твоєму блогу. Дякую вялікі. С вами канал Менавіта онлайн, помагайце нам развівацца, подписывайтесь на нас, ставьте лайк, делитесь этим видео, становитесь нашими патронами. Огромное спасибо тем, кто нам помогает. Ссылка, по которой нам можно помочь, в комментарии под данным видео. Ну что, Михась, пока. Ну, конечно, такие цікавый блог. Живи Беларусь, слава Украине. Героям слава. И такие цікавый блог треба глядеть только потому, что его ведущей является такая пригожая, надзвычай, выкшталцонная жанчына.